Андрэй Горват. Дом. Літаратурныя зацемкі. Пра тое, што літаратар Андрэй Горват разам з сябрамі набыў колішні палац у Нароўлі, пісалі газеты. І новая кніга, прысвечаная гэтай падзеі, не пакідала сумневу, што там будзе і гісторыя гэтай угоды, і гісторыя самога палацу і роду Горвата, у якім ён належаў, а таксама будуць прывіды, таямніцы, цытаты з дакументаў і ўспамінаў. Гэта было прадказальна. Інтрыга палягала ў іншым, у тым, што аўтар замкне ўсю гэтую інфармацыю на сабе і такім чынам будзе ўсё гэта ажыўляць. Так яно ўрэшце і атрымалася. Кніга «Дом» пранізліва праўдзівая, да дрыжыкаў. Я згадваю, што ў нашых беларускіх асяродках у 1980-е існаваў культ руінаў, якія мы знаходзілі па ўсёй краіне. Тагачасная савецкая рэчаіснасць, шэрая і ўбогая, з расстаўленымі паўсюль лёзунгамі пра марксізм, ленінізм і што камунізм пабедзіт, была наскрозь фальшывая. Тым часам мы пачуваліся адкрывальнікамі паўразбураных замкаў, храмаў і палацаў. Руіны мірскага замку ўражвалі сваёй велічнасцю і аўтэнтыкай, а значыць, праўдай. Царква ў гомельскай Валатаве стаяла ў руінах і вабіла да сябе на раскопкі, упарадкаванне, кансервацыю, што пад кіраўніцтвам археолагаў пачынала рабіцца цэлым рухам. Мы адчувалі, што літаральна раскопваем праўдзівую Беларусь. Сярод татальнай савецкай фальшы гэта было намацвальнай праўдай, якую не паспелі сцерці з твару зямлі. У ранняй мроі быў такі хіт. Храма старога камення зрабілася сонца праменнем. Ён асвятляе наш лёс. І вось цяпер чалавек набывае палац, кавалак той Беларусі, якой яна была, якой мусіла б быць, найлепшай, найпрыгажэйшай, найбагацейшай, але схаванай ад людзей. Ты перажываеш той час як свой, у тваіх руках праўда, гэты палац. І ты разумееш, як пачуваўся ягоны гаспадар, бо і ты гаспадар. Хоць ты не надта і прэтэндуеш на ягонае месца, ён, Эдвард Горват, выклікае ў цябе, Андрэя Горвата, захапленне. Так, праўдай быў палац, разбураны або цэлы, але праўдай становіцца і ягоны уладальнік Эдвард Горват. Вось што тут істотна. Ён чалавек гучны, цялесны, з дагледжанымі пазногцямі і папрасаванымі брывамі, такі і быў. Праўдай гэтых мясцінаў і гэтых людзей і ўсяго гэтага жыцця, цытую. Дом тут жа выбухнуў тысячай гукаў, яшчэ не напісаным вальсам Грынько, голасам маладой жанчыны, якая спрагала французскія дзеясловы, крыкамі нямецкіх салдат, якія вялі палонных да месца расстрэлу, савецкім гімнам, смехам інтэрнатаўскіх дзяцей, тупатам коней у калідорах. У закінутым палацы сцэны колішняга жыцця ўзнікаюць проста ў паветры. Нейкія людзі, то дзесьці, то зусім побач матэрыялізуецца сюжэт твайго прыходу ў палац, калі ты хаваешся ад самога сябе. І раптам запальваецца ліхтар і гучыць жудасны крык. Я разумею, што гісторыя ў гэтай кнізе будзе забіваць дом.
Камунізм знішчыў колішнюю спрадвечную Беларусь, і тое, што сям-там засталіся яе сляды, чыстая выпадковасць, недапрацоўка. І вось камунізм сышоў, і нам, як ні круці, трэба па фрагментах, цытатах, адчуваннях узнавіць праўду. То бок увайсці ў іншую рэчаіснасць, якая, уласна, і ёсць рэчаіснасцю, тады як тое, у чым мы жывем, усяго толькі ілюзія. Андрэй Горват. Дом. Літаратурныя зацемкі. Дарэчы, гэтая сітуацыя наглядна паказаная ў фільме Алехандра Аменабара «Іншыя» 2001 году з Ніколь Кідман у галоўнай ролі. Там таксама распавядаецца гісторыя палаца, і мы назіраем за жыццём сям'і, хоць урэшце высвятляецца, што насамрэч там жывуць зусім іншыя людзі. Гэта вельмі падступная падмена, з якой вельмі няпроста выбрацца. І тое самае адбываецца ў кнізе Андрэя Горвата «Дом». Толькі гэта не мастацкі фільм, а самое жыццё. У кнізе ёсць фармальная папярэдніца. Гэта аповесць «Шчанячыя гады» Мельхіора Ваньковіча, якая на год раней выйшла ў перакладзе з польскай Язэпа Янушкевіча і пра якую раней я распавядаў у літаратурных зацемках. Ваньковіч апісвае час, калі ягоная сядзіба Калюжычы на Ігуменшчыне была яшчэ жывая, і туды прыязджаў на госці Эдвард Горват з Нароўлі. І вось, калі ад Калюжычаў нічого не засталося, мы можам прыставіць да іх Нароўлю, у якой Горват мроіць пра новае жыццё. Калі б па ўсёй Беларусі, колішняй краіне сядзібаў, адбываліся такія прыстаўленні, гэта і было б адраджэнне краіны, прынамсі яе колішняга жыцця. Аўтар распавядае гісторыю рода і палаца Горватаў і робіць гэта разняволена, дадаючы ўласных эмоцыяў ды асацыяцыяў, і адзінае, што абмяжоўвае ягоную свабоду, уласны відавочна не экстравертны характар, які вельмі выразна праступае праз усе апавяданні, што, аднак, не замінае, а хутчэй дапамагае тэксту трымаць увагу чытача. Цытую. Але падлога засталася тая самая. Аднойчы я ўсеўся на ёй, дастаў бутэрброд з сырам і ўспомніў, што калісьці мае мары пра палац складваліся ў прыгожыя вобразы. Кава на балконе, туман над Прыпяццю, срэбная лыжачка ў кубку. Рэальнасць падабалася мне болей. Трымаць бутэрброд бруднымі пальцамі і разжоўваць цвёрды сыр, пакуль дом паказваў усё новыя і новыя карцінкі, распавядаў усё новыя і новыя гісторыі. Калі прыслухацца, можна пачуць, як наверсе ў кабінеце гаспадара парабкі расказваюць Эдварду, што везлі па лёдзе на рацэ на санях спрасаванае сена з завода ў Міхнаве. Запрэглі дзясятак параконных вазоў цугам, самі селі ў адзін з апошніх. Тым часам вада ў пэўным месцы падмыла дарогу, і першая пара коней пайшла пад лёд. За першым возам пайшоў другі, трэці, і толькі на 10-м коні спыніліся. Эдвард цвёрда ступае па паркеце, мне на галаву сыплюцца кавалкі тынкоўкі, парабкі апраўдваюцца, я жую сыр, а на Прыпяці за акном рыпіць лёд. Зліваюцца розныя часы і падзеі, і ўтвараецца такім чынам займальнае чытво. Гэта была Бель-эпок, прыўкрасная эпоха,
з канца 19 стагоддзя да Першай усесветнай вайны. У палацы Горвата ўсё было еўрапейскае, хоць навокал тым часам расійская імперыя, але арыентацыі гаспадароў палацу былі толькі на захад. Можна сабе ўявіць, што такой і была спрадвечная арыентацыя Беларусі, што для нас можа выглядаць нечакана, бо мы іншыя апроч расійскай і не ведалі, і нам цяжка зразумець, што якраз расійскай арыентацыі яшчэ 1,5 сотні гадоў таму і да пачатку дзён не было. Андрэй Горват. Дом. Літаратурныя зацінкі. Натуральнае пытанне, ці аўтар Андрэй Горват сам неяк звязаны з гаспадарамі палацу. Аднойчы ён называе жонку Эдварда цёцяй. 11 студзеня я наведаў цёцю Гусю. Маецца на ўвазе яе магіла на Павонсках у Варшаве, але яна была пахаваная ў 1919 годзе. У канцы ён называе самога Эдварда дзядзям і піша яму ліст: «Дзядзя Эдзя, прывітанне». У Вікіпедыі сцвярджаюць, што продкі Андрэя паходзяць з прыгонных сялян вёскі Прудок Каленкавіцкага раёну і кажуць пра сугучнасць прозвішчаў. Сам Андрэй мяркуе, што ягоныя прашчуры належалі да збяднелай галіны роду Горватаў, а называнне цёцяй і дзядзям ад зжыласці з вобразамі, ад зраднення, якое выглядае натуральна. Жыць у разбураным палацы сёння немагчыма, няма столі, вокнаў і дзвярэй, усё заваленае друзам. Таму аўтар здымае кватэру ў Нароўлі. Думкі ягоныя ўсе, аднак, пра колішні час, калі ўсё было па-ранейшаму, калі палац быў цэлы, калі там гаспадарыў Эдвард Горват, і да яго часам наведваліся госці. Цытую: «Калі вячэра скончылася, Эдвард і Мечыслаў уселіся з чорнай кавай і цыгарэтамі на палацавай верандзе. Я на балконе ў арандаванай кватэры. Так блізка да іх хацелася далучыцца, але ў мяне не было смокінга». Абапал дарогі цягнуліся добра дагледжаныя панскія палі. Характэрная фраза для апісання колішняй гаспадаркі Горвата. Панскі палац, панскі парк, панскі двор. Слова «пан» у Беларусі ўсё яшчэ адчувае на сабе бальшавіцкую пятлю. Хоць у аснове сваёй яно азначала лад жыцця, якім і кіраваў той пан. У панскай гаспадарцы, лічы, было задзейнічанае вялікае мноства жыхароў Нароўлі, і не толькі на ідэальна дагледжаных палях і бясконцых садах, але і, напрыклад, на цукеркавай фабрыцы. Яна даўно вядомая пад назвай «Чырвоны мазыранін». Нібыта збудаваў фабрыку ў 1913 годзе памешчык Горват. Але аўтар кнігі выпраўляе гэтую недакладнасць. Цытую: «Лічыцца, што кандытарская фабрыка ў Нароўлі паўстала ў 1913 годзе, але ёсць звесткі, што кандытарскай справай займаўся яшчэ дзед Эдварда, Даніэль Горват. Ён заклаў вялікія склады і запрасіў з Польшчы дасведчанага кандытара Якава Леваніцкага, які прыехаў у Нароўлю з прыгажуняй жонкай, сербкай па нацыянальнасці, і пачаў кандытарскую вытворчасць. Першая прадукцыя фабрыкі была выпушчана ў 1855 годзе.
За нароўляй нічога няма. Мае госці заўсёды прыязджалі ніадкуль і з'язджалі нікуды. Пасля іх дом пусцеў. Але гэтыя візіты пакідалі сляды. У той дзень, напрыклад, я прыйшоў у палац, а ў ім пахла ласосем. Канец цытаты. Пахла ласосем, якога елі тут больш за 100 гадоў таму. Гэты характэрны прыём, дзе Эдвард і Андрэй Горваты жывуць у адным часе і 100гадовыя рэаліі эмацыйна адгукаюцца сёння, вядуць чытача за апавяданнем праз усю кнігу. А вось цытата з успамінаў Мечыслава Ялавецкага пра руіны, што засталіся ад палаца з прыходам бальшавікоў. Прыпяць па-ранейшаму ляніва плыве ў Дняпро, па-ранейшаму з прырэчных лугоў чуваць канцэрт дзеркачоў, па-ранейшаму з паўзмроку вечаровай зары з шумам увальваюцца ў чарот гурты дзікіх качак. Толькі ў нароўлі тырчаць руіны апаленых бальшавіцкім пажарам сцен палаца, вакол пустка і знішчэння. Высечаны парк і фруктовыя сады. Восеньскі вецер гуляе па руінах і мяце снег. І толькі панурае выццё ваўкоў уначы перарывае магільную цішыню. Гэта, вядома, знешняя карціна. Сутнасці таго, што адбылося, колішнія паны ўсвядоміць не змаглі. Эдвард Горват, пэўна, так нічога і не зразумеў. У 1928 годзе, ужо жывучы ў Польшчы, ён піша ліст Ялавецкаму. Каханы пане Мечыславе, перш за ўсё дзякую за прысланую мне кніжку у дварах і вёсках літоўскіх. З найлепшымі пачуццямі пару разоў перачытаў, расчуліўшыся. Як жа кранае сэрца пяшчота аўтара да вялікіх палацаў нашага краю, якія грудзьмі баранілі цэлыя пакаленні, аднак легкадумна пакінулі ў занядбанні. Няўжо толькі волею паганых людзей? Але і ў найлепшых я не заўсёды бачу разумення нашых правоў і памкненняў. Канец цытаты. Выглядае, што і Андрэй Горват, якога ўрэшце і самога напаткаў падобны лёс, не планаваў эміграцыю. Пра Эдварда ён піша: «Вымушаная эміграцыя не пазбавіла Эдварда страсці упрыгожваць свой дом». Андрэй Горват. Дом. Літаратурныя заціркі. Воляю паганых людзей. Усё, што можа сказаць звычайны чалавек пра дзікунскія выбрыкі, якія дапускае гісторыя. Ува ўсім бачыцца гэтая воля паганых людзей, ува ўсім найперш бачыцца чалавек і ягонае маральнае аблічча, бо па вялікім рахунку ніхто іншы не вінаваты ў войнах, застоях і якім заўгодна знішчэнні чужой працы, свабоды і жыцця. Паганыя людзі на змену ідэальнай панскай гаспадаркі не зрабілі нічога апроч руінаў. Фінал гісторыі перажываецца аўтарам як свой. Цытую. Па чутках Эдварда Горвата вывелі з дому з заламанымі рукамі, аднак потым адпусцілі. Тут, у палацы, я адчуваў сябе ў пустцы. Сцены болей не выконвалі свайго прызначэння і не абаранялі. Пачуццё трывогі нарастала і нарастала. Я замкнуў дзверы і пайшоў прэч, не азіраючыся. Доўга блукаў па бязлюдных месцах, хадзіў вузкімі вулачкамі, але трывога знаходзіла мяне ўсюды і душыла знутры. Вечарам я выехаў у Вільню.
Эдвард Горват, апошні гаспадар нараўлянскага палацу, ажывае ў кнізе праз аўтара. Больш за тое, аўтар быццам усяляецца ў яго з захапленнем ад гэтага вялікага ва ўсіх сэнсах чалавека. Ён, як было ўжо сказана, не пераставаў займацца гаспадаркай і на іншым канцы Польшчы, каля Познані, цытую. Гэты чалавек будаваў для дзікіх качак арыгінальныя хаткі, і качкі хадзілі за ім як сабакі. Ён марыў упрыгожыць комін спіртзаводу постаццю вялізнага асілка, які падымаецца па ім у неба. А заходзячы ў велізарную свінарню, якая мела атык, як у кракаўскай сукенніцы, з парогу крычаў: «Здравствуйте, ребята!» На што свінні, рохкаючы, адказвалі: «Здравствуйте, ваше высокоблагородие!» згадваў сваяк Генрых Кіневіч. Падзеі 1918 году накладаюцца на сучасныя 2023, і тая самая бяда прыходзіць у беларускі дом, бо такая воля паганых людзей. Успамінаю, што мы былі тут у 2004 годзе. З сябрамі ездзілі ў Чарнобыльскую зону. Быў у нашай падарожнай кампаніі сённяшні палітвязень, лаўрэат Нобелеўскай прэміі Алесь Бяляцкі. Мы загадвалі патаемныя жаданні. Ягонае патаемнае жаданне было наведаць вёску свайго дзяцінства. Не быў, мусіць, гадоў 20 ці нават болей. Але шчыміць душа літаратара па тых мясцінах, адкуль ён выйшаў. А вёска дзяцінства з прыгожай панскай назвай «Двор» у Нараўлянскім раёне і яшчэ 30 кіламетраў ад Нароўлі, пад самай украінскай мяжой. Словам, неяк надта доўга мы да яе ехалі. Было ўражанне, што паглыбляемся ў самую глуш. Нарэшце прыехалі, а вёскі няма. Пару хатаў, абкладзеных цэглай, стаяць руінамі, астатнія проста леглі ў дол. Уся наша кампанія ажно здранцвела, назіраючы, як Бяляцкі шукае паваротку ад вуліцы да сваёй хаты і ніяк не можа яе знайсці. Андрэй Горват нідзе ў кнізе не дае візіі будучыні. Што ён планаваў зрабіць у набытым і адрэстаўраваным палацы? Вікіпедыя піша пра музейны комплекс і рэстаран, што гучыць абцякальна. У кнізе адно мільгае часам думка вярнуць палац гаспадарам, ажывіць тыя гісторыі, якія адбываліся тут з імі, дадаць і новых гісторыяў, адно каб яны быццам перацякалі з колішніх, паводле тых правілаў. Напэўна, новая кніга «Дом» – гэта першы завершаны вынік гэтыя мары пра палац.